Самые небяспечныя пандэміі ў гісторыі чалавецтва. Тлумачым. У свеце зафіксавалі новую пандэмію – каранавірусную. Як будзе развівацца сітуацыя далей, ніхто дакладна сказаць не можа. Мы сабралі для вас топ-5 самых страшных пандэмій за апошнія 2 стагоддзі, з якімі чалавецтва ўжо справілася. Гішпанскі грып, падобна, быў самай масавай пандэміяй грыпу за ўсю гісторыю чалавецтва, як колькасцю хворых, так і колькасцю памерлых. За ўвесь час ва ўсім свеце заразіліся каля 30% насельніцтва зямлі. Эпідэмія пачалася ў апошнія месяцы Першай сусветнай вайны і перасягнула гэты ўзброены канфлікт маштабам ахвяр. Асаблівасцю гішпанкі было тое, што ад яе найбольш паміралі маладыя, дужыя людзі. Для дзяцей і старых яна была менш небяспечная. У лютым 1957 году ў свеце пачалася эпідэмія азіяцкага грыпу, які ўпершыню зафіксавалі ў кітайскай правінцыі Гуйчжоу. Акрамя Азіі, цэнтрам эпідэміі ў той раз сталі ЗША. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя, там памерлі больш за 70 000 чалавек. Хворыя паміралі ад грыпу ўсяго за некалькі дзён. До канца 1957 году хвароба перастала распаўсюджвацца, але праз 10 гадоў вірус змяніўся і вярнуўся, выклікаўшы новую пандэмію, якую пасля назвалі ганконгскім грыпам. Як можна зразумець з назвы, распаўсюджанне гэтага грыпу пачалося ў Ганконгу. Першапачаткова ён хадзіў толькі па моры, таму хварэлі на грып экіпажы і пасажыры караблёў. Часцей за ўсё ад ганконгскага грыпу паміралі людзі пажылога ўзросту ад 65 гадоў. Хаця пандэмія 1968 году мела параўнальна нізкі ўзровень смяротнасці, усяго 0,5%, яна прывяла да гібелі больш як 1 мільёна чалавек, у тым ліку 15% жыхароў Ганконгу. Упершыню гэты вірус ідэнтыфікавалі ў Дэмакратычнай Рэспубліцы Конга ў 1976 годзе. Цяпер звіч жыве каля 40 мільёнаў чалавек, пераважная большасць у Афрыцы, на поўдзень ад Сахары, дзе інфікаваныя 6% насельніцтва. Супраць ВІЧ стварылі вакцыну, якая вучыць імунную сістэму арганізма, нішчыць абалонку віруса, але яна яшчэ праходзіць тэставанне. За ўсю гісторыю існавання ВІЧ толькі 2 чалавекі цалкам змаглі пазбавіцца ад вірусу. Ёсць погляд, што сухоты, туберкулёз лёгкіх, існавалі яшчэ 250 мільёнаў гадоў таму. Яшчэ да 20-го стагоддзя сухоты былі амаль што невылечнымі і забілі каля чвэрці дарослага насельніцтва Еўропы. Кожны год па ўсім свеце 8 мільёнаў чалавек захворвае на сухоты, а паміраюць 2 мільёны. Да сённяшняга дня гэта хвароба застаецца адной з самых асноўных праблем сістэмы аховы здароўя ў краінах, якія развіваюцца. Гэта далёка не ўвесь спіс хваробаў, якія зведала чалавецтва, але ўрэшце яны ці былі знішчаныя, ці ўдавалася знайсці вакцыны супраць іх. Самае лепшае, што кожны з нас можа зрабіць падчас пандэміі каранавірусу, гэта прытрымлівацца рэкамендацый, якія дапамогуць вам і вашым родным пазбегнуць заражэння. З вамі была Жанна Новік. Да сустрэчы!